Добрый вечер, друзья! Это «Горячий комментарий». С вами я, Екатерина Иерусалимская. Поддержите, пожалуйста, нашу работу лайком. Это помогает нам показываться большему числу зрителей. Поддержать нас можно также с помощью QR-кода, который вы видите сейчас на своих экранах. Напоминаю про чат эфира, где можно задавать вопросы нашим гостям. Ну и самое время перейти к обсуждению темы. Беларусь делает ставку на Африку. Правительство утвердило 5-летнюю программу сотрудничества со странами континента и рассчитывает резко увеличить туда экспорт. Согласно документу, до 2030 года Минск планирует довести поставки товаров и услуг в африканские страны примерно до $1,5 миллиарда. Для этого власти собираются активнее продвигать белорусскую технику, услуги и технологии на местных рынках. В программе также прописано, как именно Беларусь будет работать с африканскими государствами. Все 54 страны континента разделили на 3 группы. Это так называемые опорные точки, перспективные партнеры и государства для отдельных проектов. В правительстве говорят, что новая стратегия должна укрепить позиции Беларуси на африканском рынке и создать долгосрочные экономические связи. Но возникает вопрос, почему именно Африка становится одним из ключевых направлений белорусской внешней политики. Что происходит с международными связями Минска и можно ли считать такие проекты реальным партнерством? Обсудим это с нашим гостем. У нас на связи политический обозреватель «Радио Свобода» Виталий Цыганков. Виталий, здравствуйте. Таня, добрый день. Ну вот и логический вопрос, почему именно Африка становится таким вот приоритетом для Лукашенко? Это действительно перспективный рынок для белорусских товаров или скорее такой вынужденный поворот в политике на фоне санкций и изоляции? Ну, я бы, конечно, не стал бы подзяляць, хутчэй можна іранізировать усіх этих словаў высоких, там ставка на Африку, Африка становится приоритетом. Конечно, это не так, но ураду быў дадзены загад зрабіць нейкую праграму. Ведаеце, бюрократия, она повинна ажыццяўляць розныя праграмы, прыдумляць их, подписывать там до 30-го года, як любяць Беларусі на пятигодку и так далее. Вось яны придумали. Калі ж казаць пра рэальныя лічбы, то апошнія дадзеныя, якія мы маем, гэта за 24 год агульны экспорт беларускіх тавараў у краіны Афрыкі склаў каля $650 мільёнаў. В 25-м, відаць, будзе трошки больш, но не намного. Так што калі улічваць, што ўвогуле весь экспорт Беларусі замежна склаў тады ў 24-м годзе 40 мільярдаў, в 25-м 41 мільярд, то ж самае, да? То вот афрыканскі накірунак даў 1,6%. Это, як мы разумеем, мізер. Ніякай там стратэгічнай стаўкі, нават калі яны, а это не часто бывае з беларускімі праграмамі, да, урадавымі, калі яны ажыццявяць гэтую сваю праграму і до 30-го года павялічыць гэты да экспорт 3 мільярды, гэта будзе не 1,6, это будзе прыблізна 2-2,5% ад агульнага беларускага экспорту, то бок 98% выпадаюць на іншыя. Што, тут, канешне, принципа, по-першее, я лечу туда, где принимают. Это ведомая песня Высоцкого, Лукашенко лед туды, где принимают, в Африке его принимают, нема там проблем для порушения прав человека в Беларуси. Поэтому он туды летает. Вось. А все его эти полеты, они на экономице, на экспорте особливо не отбиваются. Они вельми активно начали с 22 года павялічваць вот гэтыя накірункі. Азію, Африка, Латинская Америка. Паколькі абваліўся экспорт еўрапейскі, яны пачалі імкнуцца павялічваць экспорт у іншыя краіны, але можа далей паговорым пра іншы рэгіён, але калі казаць пра Афрыку, то вось з 22-го там было в районе 1%. Зараз 1,6. Было 500 мільёнаў в 20-м годзе, вот калі дакладна. Зараз 650 мільёнаў долараў. Вось і весь прагрэс. Сказали, встречают там, где встречают, а встречают в Африке с танцами и бубнами в прямом смысле этого слова. Лукашенко всегда, мы помним эти прекрасные видеозаписи, думаю, мои коллеги продемонстрируют в дальнейшем, пока будем с вами разговаривать. А что Беларусь вообще может предложить африканскому рынку? Наша страна находится под санкциями. Многие производства зависят от импортных комплектующих, и мы видим, что даже внутри страны или на ближайших рынках возникают проблемы
проблемы с качеством. Достаточно вспомнить те же автобусы МАЗ, которые регулярно загораются в российских городах. В такой ситуации насколько вообще реалистично говорить о серьезном экспорте белорусской техники в Африку? Ну, я ж сказаў, нават калі яны дасягнуць гэтых сваіх задачаў, такіх шырокавечальных, гэта з 1,5% вырасце до 2%. Беларусь пастаўляе в Афрыку традыцыйна трактары, грузавікі, ліныя ўгнаення, прадукты харчавання. І тут трэба разумець, што чаму не можа быць там радыкальнага выбуху. Ну, таму што ўсё-такі ёсць выбар у Афрыцы і ёсць што выбраць. Кожны гэты несчастны беларускі трактор, грузавік, калійнае ўгнаенне, он прадаецца в Афрыку не таму, што недзе на вольным рынку там афрыканцы вырашылі купляць менавіта беларускі трактор, а таму, што прыехаў Лукашенко, ему там, да, сапраўды, з бубнамі сустрэлі, он штосьці прыемнае сказаў ці зрабіў для кіраўніка той краіны, куды он прыехаў. В адказ гэты кіраўнік, па-першае, сам прыедзе ў Беларусь, глядзець, таксама прыемна, вельмі ветліва прымуць. В адказ Афрыка, ну, купіць некалькі дзесяткаў беларускіх трактароў. В прынцыпе, вось на гэта. Не можа быць радыкальнага тут павелічэння, ну, таму, што беларуская прадукцыя на сусветным рынку па вялікім рахунку, калі браць в цэлым, не канкурэнтаздольная, она канкурэнтаздольная больш-менш на расійскім рынку, перш за ўсё харчаванне, канкурэнтаздольныя нафтапрадукты і калійнае ўгнаенне, то, што называецца фактычна, што берецца ад прыроды, да? А то, что вырабляется, то, что вы делаете руками, как в анекдоте, это мало конкурентно на любым рынку. Ну, а на российском это особная история. Там берут за особливые дружбы, особливые интеграции. И, до речи, ну, коли казать в целом про замежный гандель, мы ведаем, что после 2022 года на фоне обвалу довольно істотного гандлю с Европой, то вось Лукашенко спробовал на что-то переориентоваться, але пакуль павялічваецца толькі доля пераважна это двух краін. Это перш за ўсё Расія, якая ўжо там 60-65% і экспорта і імпорта, і Кітай. А астатніх ніякіх рэгіёнах ніякага прагрэса не засведчана, яго няма. Ну, конспирологические истории не особо любим обсуждать в эфире, но у меня вот такая мысль возникла, Виталий. Вот Африка активно торгует со странами ЕС и США. Может ли сотрудничество с африканскими странами использоваться Белоруссию не только как новый рынок сбыта, но и как транзитная площадка? Проще говоря, может ли белорусская продукция через Африку попадать на рынки тех стран, где действуют санкционные ограничения? Ну, гэта сапраўды, вы правильно выказалі, снег занадта глыбокая канспіралогія, якая не вельмі лагічна выглядае. Маўляў, каб з Беларусі нешта паставіць Польшу, трэба з Беларусі паставіць это куды-нибудь Зімбабве, а только прилетела Польша. Ну вот, я так коротко откажу, больше не буду сарказма проявлять в этом сенсе, скажу коротко, что это сапраўды вельмі малаверагодна, это эканамічна неабгрунтавана абсолютно. Но вот публично белорусские власти говорят о вполне обычной торговле с африканскими странами. Речь идет о типичных для Беларуси товарах, например, техника, сельхозпродукция в обмен на сырье. В 90-е годы Минск открыто признавал, что поставлял в Африку оружие и боеприпасы. Насколько велика вероятность, что и сегодня часть таких экономических связей остается менее публичной? Могут ли разговоры о бытовой торговле быть лишь витриной для более прибыльных направлений, например, опять же, оружие или работы с драгоценными камнями? Ну, па зброі, я думаю, безумоўна, гэта ёсць, гэта працягваецца, больш за тое, гэта некаторая частка гэтага цалкам легальна адлюстроўваецца ў афіцыйнай статыстыцы. Вось некаторыя афрыканскія краіны купляюць беларускую зброю. Ну, рэч у тым, што вы правильно сказали про там 90-е гады, бо адразу пасля набыцця незалежнасці Беларусі занадта шмат для такой краіны зброі, што засталася як спадчына ад Савецкага Саюза, ад савецкага войска. І все гэтыя гады Беларусь ее даволі паспяхова, так сказать, распрадавала, што магла. Мы можам сказаць, што, напрыклад, ад часоў здабыцця незалежнасці ў 91-м годзе беларуская армія не набыла ніводнага танка новага. Не ўсе танкі, якія, так сказать, ёсць, былі з Савецкага Саюза. Дарэчы, зараз, сыходзячы з таго, як мы бачым, якія тэндэнцыі ў сучасных войнах, мне здаецца, это і правільна. В тым сэнсе, што танкі ўжо не іграюць такой ролі, і калі вот трошки мы бачым, некаторыя еўрапейскія краіны закупляюць на мільярды даляраў танкі, як, напрыклад, Польшча. Ну, это пачалося яшчэ там да вайны
переориентация польской промысловости, там и у корейцев закупили, у американцев. Думаешь, зараз, ну для чего эти танки в сучасной войне? Ну это так, трошки мы бок адышлі. Але, безумоўна, такі гандаль ідзе, просто праблема тым, што ўжо все менш гэтай беларускай зброі савецкая, сама Беларусь, уласна, не так і шмат ее вырабляе. Нейкі час она распрадавала савецкую, ці, хутчэй, нават былі такія кантракты, дзе беларускія абаронныя прадпрыемствы чынілі розную зброю з розных краінаў, перш за ўсё савецкага паходжання, на гэтым зараблялі, то цяпер, па-першае, ну, у гэтым ёсць менш магчымасцяў, менш патрэбы. Вось, але думаю, што такія, ну, для нейкай невялікай афрыканскай краіны такія сувязі захоўваюцца, і больш за тое, можа быць, Беларусь можа быць якраз такім хабам, праз які якая-нибудь афрыканская краіна хоча абысці нейкія, ну, умоўна, міжнародныя санкцыі, паколькі санкцыі не толькі супраць Беларусі вводзяцца. В Афрыке дастаткова шмат дыктатарскіх краінаў, супраць якіх введзеныя санкцыі, а думаю, яны могуць мець на ўвазе Беларусь як спосаб абысці гэтыя санкцыі менавіта на рынку ўзбраенняў. Ну вот мы видим, что Беларусь уже привлекает рабочую силу из Пакистана и стран Центральной Азии. Может ли развитие отношений с Африкой вот в будущем привести к тому, что и оттуда трудовая миграция потянется на нашу территорию? Вот літаральна 2 дні назад я якраз пісаў пра гэта в сваёй калонцы на гэты раз для радыёрацыі, дзе я таксама супрацоўнічаю. Была заява Лукашенко падчас сустрэчы з узбецкім амбасадарам пра тое, што вот узбекі, нашы людзі, мы любім, калі яны прыязджаюць, хай прыязджаюць і зноў у Беларусь, каб яны працавалі. І, ну, зноў можна звярнуць увагу на эту тэму. Пакістанскія словы его, калі яны ўзбударажылі всю Беларусь, это было у красавіку мінулого года, пра 150 тысяч пакістанцаў. Яны ж на сёння рэальна, калі праверыць факты, мы маем факты толькі некалькі десяткаў чалавек прыехала пакістанцаў сюды ў Беларусь. Ну, перш за ўсё чаму? Таму што Беларусь бедная краіна. Гэтыя пакістанцы, калі яны зарабляюць сярэдні заробак в Пакістане каля $300, ім трэба прыехаць в нейкую краіну, каб, ну, жыць там, штосьці плаціць за жыллё, за ежу, і потым нейкую частку вяртаць сябе на радзіму, іначе навошта ехаць, ну, альбо складаць там, капіць, эканоміць, навошта ехаць у нейкую замежную краіну, каб зарабіць больш. Так вось, колькі трэба, каб Беларусі яму за, звычайна, все-таки, відаць, даволі простую неінтэлектуальную працу на прамысловасці, каб этому пакістанцу далі грошы. Ну, не менш $800-700. А на сёння это медіальны заробак. Мы павінны адрозніваць, ведаеце, да? Медіальны – это не сярэдні заробак, сярэдні складаецца з там хтосьці 10 тысяч мае, хтосьці 1 тысячу, а сярэдні 5. А медіальны – это то, колькі зарабляе большасць беларусаў. Так вот, медіальны заробак там 2000, гэта каля $700. Хто ж даст пакістанцу больш? Ну, тое ж самае з узбекам. У узбека ўвогуле в Узбекістане заробак $500. Што Лукашенко зараз запрашае узбекаў, яны не едуць, навряд ці паедуць, таксама не мае эканамічнага сэнсу. У гэтым сэнсе так, ёсць нейкія афрыканскія краіны, дзе намнога беднейшыя, чым нават той же Пакістан ці Узбекістан, дзе, магчыма, доходы яшчэ ёсць, ну, на ўзроўні там, не ведаю, $100-200 в месяц, хаця у нас в Беларусі он $30 в месяц было в 92-м годзе, все ж параўнальна. І тут, ну, я не ведаю, ці калі гэтаму ж умоўнаму афрыканцу выбіраць, куды ехаць, конечно, як і пакістанец, так і афрыканец выбере, умоўна скажем, заходнюю Европу. Навошта ехаць в Беларусь, дзе там, акрамя, может быть, Молдовы і воюючай Украіны, найменшы заробак на сёння вось в Европе, ён паедзе в любую іншую еўрапейскую краіну. Так што то, што беларускія ўлады гэта будуць рабіць, запрашаць, я не сумнеюся, бо яны ўжо бачаць працоўны крызіс з кадрамі. А кризис от чего ўзнік? Перш за ўсё, от таго, што сотні тысяч беларусаў адукаваных, прафесійных за палітычных падзеяў, за палітычнага пераследу, за палітычных пагроз і адсутнасці нейкіх правоў у Беларусі з'ехалі з Беларусі з 2020 года. І гэтую дзірку замкнуць няма чым. Яны падвышалі заробкі вельмі актыўна, падвышалі заробкі весь 23-24 год, 25 уже меншай ступені, але гэты ресурс уже скончыўся. Падвышалі не толькі ўлады, а кожныя бізнесмены в Беларусі падвышалі заробкі супрацоўнікам, бо каб яны засталіся працаваць, каб не ўцякалі, не з'язджалі. Гэта ўжо далей немагчыма. Пагоршылась стан прадпрыемстваў, рентабельнасць іх зменшылась з-за таго, што заробкі людзей павысіліся. Цяпер яны, я думаю, все больш і больш улады Беларусі будуць шукаць проста танную замежную сілу. І я не выключаю, пакуль не было такіх знакаў, што яны будуць запрашаць людзей з Афрыкі,
паколькі ну вось каб яны заткнулі гэтыя дзіркі на рынке працы в Беларуси. Ну, я думаю, что мигранты, которые бегут с одной диктатуры, вряд ли побегут в другую, а будут искать другие цели. Но я вот на днях, кстати, мониторила ТикТок, и там нашла слишком много видео про то, как африканцы приезжают сначала в Беларусь, ночуют в лесах, а потом счастливые выкладывают фотографии уже на фоне Палаца культуры в Варшаве. То есть будут приезжать к нам на заработки, получать документы и ехать дальше. Лукашенко раньше активно дружил с авторитарными лидерами вроде Каддафи и Чавеса. Можно ли сказать, что вот сегодня Африка становится для него таким новым политическим клубом союзников? Насколько такие связи вообще способны помочь Минску выйти из международной изоляции? Ну, не думаю, тут толькі нейкае сваё там асабістае эго, што вось хтосьці сустрэў мяне, я там прыехаў в некую краіну, вось, ну і плюс для прапаганды ніякай ізаляцыі няма, глядзіце, мы сустракаемся з бубнамі і пляскамі да, в нейкай краіне. Тут няма ніякай там непавагі да афрыканскіх краінаў, але маецца на ўвазе, што ўсё-такі большасць з іх, акрамя некалькіх, ну, не іграюць вялікай ролі дагэтуль, вот, можа быць, на жаль, но так атрымліваецца ў міжнароднай палітыцы, міжнароднай эканомікі. Яны дагэтуль з'яўляюцца нейкім полем геапалітычнага боя. Раней цалкам яны как бы былі, ну, прыналежалі в палітычным, такім геапалітычным сэнсе заходнім дзяржавам, зараз все больш там актыўнічае Кітай, который там и дапамагае фінансава, і будуе дарогі, але Кітай настолькі хітры, ён не дапамагае нікому. Ён за кожны скормлены вітамін ён запатрабуе 1000 самых розных паслугаў ад афрыканцаў. І гэта ўжо ёсць, ён падбірае там каштоўныя металы, ён падбірае там карысныя выкапні пад сябе. І гэта палітыка Китая. Ну а Лукашенко, паколькі сябар Китая, ён напэўна і радуецца, што зараз пазіцыі захада в Афрыцы ну неяк аслабіваюць, не толькі таму, што там захад аслабівае, а таму, што захад ну неяк на Афрыку ўжо часам не так актыўна глядзіць. Ён в нейкім сэнсе плюнуў на Афрыку, за што некаторыя крытыкуюць, вот уплюнулі на Афрыку, а зараз туды лезе Кітай. В гэтым сэнсе Лукашенко, напэўна, гэта адчувае, і ён туды вслед за Китаем мы пойдем в Африку с нашим великим китайским сябрам, может быть, и нам нечто обломится, но там вряд ли Китай там не покине Лукашенко ни кавалка, никаких своих интересов, ну только там политичное некое голосование там. Все-таки пакуль большасць нават афрыканскіх краінаў па розных пытаннях па украінскай вайне галасуе за захад, галасуе там супраць России и Китая дагэтуль. Так что нават у гэтым сэнсе, ну калі там 54 афрыканскія дзяржавы з іх там прагаласуе за нейкай улады Беларусі в нейкай резолюции там 15-20, ну хай там МЗС докладе про это, про Великий пост, что это изменить. Еще интересная и важная тема, не могу не обсудить. Литовские СМИ сообщают, что спецпосланник президента США Джон Кол может снова приехать в Минск. Дата пока такая, 18 марта. Его предыдущий визит закончился освобождением политзаключенных, после чего часть санкций против режима была ослаблена. Если нынешний визит действительно связан с той же темой, то о каком диалоге сейчас может идти речь между Минском и Вашингтоном, и вокруг каких условий или санкций, на ваш взгляд, может строиться это обсуждение? Ну так, гэта складанае пытанне ў тым сэнсе, што кожны раз даволі, вот мы палітычныя глядальнікі першыя разы даволі дакладна давалі прагнозы, што можа умоўна, скажем, саступіць Мінск, а што можа саступіць Вашингтон. Ну, у Мінска адзін там так званы козыр. Гэта лёсы людскія, гэта палізняволеныя закладнікі, як правільна в сваіх твітах піша Трамп, так? Гэта закладнікі. І ён іх вызваляе. Што можа яшчэ зараз даць Амерыка? Ну, мне здаецца, можа быць ісці размова вакол нейкага актывізацыі, не скажу там адкрыцця, ну, амерыканскай амбасады у Беларусі. Можа пачацца ее праца. Лукашенко будзе рад, будзе ўспрымаць так, ну, частку сваёй легалізацыі. В принципе, для беларусаў Беларусі асабліва нічога горш я не бачу. Ну, адкрыюць, будуць дапамагаць там з нейкімі пытаннямі консульскімі, з візамі. Так што я тут бачу толькі плюсы. Паколькі, ну, і так, калі ўжо там Трамп его называе там паважаным прэзідэнтам, то што ўжо зменіць гэта адкрыццё амбасады?
не думаю, што тут калі за гэта вызваліць чарговыя дзесяткі, а то і сотні людзей. Ну гэта адзін пункт амбасады. Другі пункт, да, можа быць далей працяг перамоваў па калійнай тэме, в тым сэнсе, што санкцыі здымаюцца, але куды гэты калій пераганяць? Ну, все аналітыкі кажуць пра два варыянты. Стары гэта праз Літву, можа быць новы праз Украіну. Ну, неяк апошнія выказванні прэзідэнт Украіны Зеленскага кажа, што наўрад ці яму гэта падабаецца, з тым, як ён паводзіць, дазволіў такі даволі стратэгічны паварот у стаўленні да беларускай тэматыцы у бок беларускіх дэмакратычных сілаў і ў бок крытыкі беларускай дыктатуры. Так што, можа, і гэта будзе разглядацца. Ну, а далей не стаў бы там уж так, скажем, прогнозировать на пальцем неба не хочется. Ну, как мы видим, больших плюшек не прогнозируется, наверное, хотя все нас может удивить. Что ж, Виталий, спасибо за то, что нашли время на наш эфир, за ваш глубокий анализ. Всего доброго и до свидания. Счастливо, дякую за запрошение. Виталий Цыганков, политический обозреватель «Радио Свободы», был на связи. Обсудили план пятилетки Лукашенко на экспорт в Африку. Друзья, если вам понравился этот эфир, поддержите его лайком или комментарием. Напоминаю, что мы есть на Патреоне, где также можно поддержать нас, просто сканировав QR-код на экране. Вот вы его сейчас видите. Ну, это помогает существовать нашему каналу и делать больше и лучшего контента для вас. И в 9 вечера не пропустите новый выпуск новостей регионов со мной же. Я же с вами прощаюсь до завтра. Всем хорошего вечера и живи Беларусь!